Добрый день, поважанное спадарство. З вами Радио Свобода. Я, Юрий Дракахруст, а таксама удзельніцы нашей сённяшняй перадачы Кацярына Шмаціна. Кацярына, добрый день. Вітаю. Кацярына за нами з Менску, а яшчэ одна удзельніца Алена Кузько. Алена, прывітанне. Прывітанне. Алена з Братиславы. И вот у нас будет такое, так бы мовить, такі стэрэаскапічны погляд на падзею, якая тычыцца і Беларусі, і Европы. А менавіта мы абмяркуем учорашняе рашэнне Еўрапарламенту, але насамрэч шырэй абмяркуем еўрапейскую палітыку адносна Беларусі. Я нагадаю коротко основные прапановы, з якімі выступіў Еўрапарламент. Это фактично прапановы. Это не признание Лукашенко президентом пасля завершения бягучых паўнамоцтваў. Это признание координацыйнай рады часовым прадстаўніком народу, які патрабуе дэмакратычных пераменаў у Беларусі. Заморозка трансфераў еўразвязу ўрадавым структурам Беларусі і спыненне пазыкаў інвестыцыйнага банку, Еўрапейскага інвестыцыйнага банку і Еўрапейскага банку реконструкции и развития. Алена, вот у якой ступені гэтыя прапановы, пакуль прапановы, беспрэцэдэнтныя. І ў 6-м годзе, і ў 10-м годзе прымаліся таксама пэўныя рэзалюцыі, жорсткія, беларускі МЗС і тады казаў, што не лезьце в наш агарод з вашым свіным рылам, там і гэтак далей. Вот. Але вот цяперашнія прапановы, яны кардынальна адрозніваюцца ад таго, што было, скажем, в 11-м годзе пасля выбараў 10-го году, ці это плюс-мінус тое самае? Так, ва ўсіх зараз такія пачуццё дэжавю, што мы ўжо ўсё гэта бачылі і праз усё гэта праходзілі. Я думаю, што важна паглядзець не толькі на самі прапановы, але на атмасферу, у якой яны прымаюцца, і то, як гэта робіцца. Па-першае, то, што вельмі важны фактар, гэта тое, што раней усё ж такі, да, казалі, што выбары былі нячэсныя, несправядлівыя і гэтак далей, але ўсё ж такі еўразвяз прызнаваў, што Лукашенко іх выйграў нават з улікам таго, што метады былі не самыя чэсныя. Але ўсё ж такі гэтая пабеда, сама перамога не аспрэчвалася. Зараз іншая сітуацыя, таму што еўразвяз ужо кажа адкрыта, што мы не прызнаем вынікі, то бок гэта павышае ўжо ўзровень дыскусіі той, якой адбываецца ў еўразвязе. Канешне, ніхто не можа сказаць, хто насамрэч выйграў і колькі хто галасоў атрымаў, тому што проста бюлетэні ўжо хутчэй за ўсё не існуе, але зараз ужо гэтага крэдыту даверу да Лукашэнкі, што ён таксама выйграў, ужо няма. І, канешне, на еўразвяз вельмі ўплывае тое, што адбываецца ў самой Беларусі, таму што тое, што думае еўразвяз, гэта важна толькі настолькі, насколькі гэта у сінхроне з тым, што думаюць жыхары Беларусі. І ўсё ж такі, калі ў мінулыя гады былі нейкія пратэсты, але гэта не параўнальна з тым, што адбываецца на вуліцах Беларусі зараз. Таму, канешне, градус таго, што еўразвяз прапановае і, магчыма, нават будзе гатовы прыняць на заканадаўчым узроўні, ён значна вышэйшы, чым гэта было ў минулыя гады. Кацярына, а вось як бы вы маглі апісаць дыстанцыю паміж прапановамі, ўсё ж такі прапановамі Еўрапарламенту і рашэннямі ўжо як бы выканаўчых органаў Еўразвязу, Рады Еўразвязу, Еўракамісіі. Наколькі я памятаю, в 11-м годзе Еўрапарламент таксама прапановаў больш радыкальныя меры, а як бы тыя, хто прымаюць канчатковыя рашэнні, яны іх крыху, так сказаць, что называется, заземлили. Вот с того, что, скажем, я перелічыў, что Еўразвяз уже як бы в канчатковым сэнсе, что прыме, а может быть уже прыняў, бо, скажем, той же тезис про непрызнанне Лукашэнкі прэзідэнтам, здаецца, ён уже гучаў і ад Рады Еўразвязу. Кацярына. Вось я б не спрабавала заўчасна прывіць да заключэнняў і казаць, што дакладна якія практычныя меры будуць прыняты на ўзроўні Еўракамісіі і Савета.
Я думаю, што падзея як бы зараз яшчэ ў дынаміцы, і у тым ліку ідзе пастаянная камунікацыя з каардынацыйным саветам, са штабам Ціханаўскай, у тым, каб лепш разумець сітуацыю ў Беларусі. Што новага зараз можна параўнаць у сэнсе, што вылучыць новае ў параўнанні з сітуацыяй, напрыклад, 2011 года, калі вось я ўзгадваю яшчэ там і 6-й год, і папярэднія там, напрыклад, нон-пейпер Еўракамісіі, калі Еўракамісія казала пра тое, што у дачыненні да Беларусі дзейнічае палітыка крытычнага ангажавання, калі ігнаруюцца па сутнасці кантакты афіцыйныя, але Еўразвяз падтрымлівае грамадзянскую супольнасць, і як бы па сутнасці тыя звароты яны гучалі ў дачыненні да народа Беларусі, і прапаноўвалася падтрымка Беларусі. Зараз вось як бы адзін вельмі істотны тэзіс гэта тое, што зараз гучыць пра нелегітымнасць Лукашэнкі, але там яшчэ пастае як бы шмат пытанняў, і ну я яшчэ не бачу, якой плоскасці яны будуць рэалізоўвацца. Маю на увазе, як бы калі Лукашэнка застанецца пасля пачатку лістапада на сваёй пасадзе, якім чынам тады з ім будуць весціся нейкія міжнародныя дачыненні і так далей. Зараз як бы што цікава, гэта тое, што вось Еўразвяз прымае у якасці істотнага актара, разглядае дэмакратычныя сілы, у тым ліку каардынацыйны савет, і таксама тое, на што варта таксама звяртаць увагу у рэзалюцыі Еўрапейскага парламента, гэта заклікі да таго, каб спынілася фінансаванне, у тым ліку з боку еўрапейскіх інстытуцый, прыпыніліся перамовы па там распрацоўцы прыярытэтаў партнёрства з Беларусю. І тут ужо як бы цікавыя гэта мае дачыненні наступствы для афіцыйнага боку цяперашняга ў Беларусі, у тым сэнсе, што грошы зноў мы будзем шукаць на ўсходнім кірунку, і ўжо гучалі прапановы ад Еўразійскага банку развіцця зноў даваць нейкія грошы Беларусі на падтрыманне таксама постковіднай стратаў у беларускай эканоміцы, і зноў як бы мы пагаршаем вось гэты заходні вектар і можам зноў трапіць яшчэ большую залежнасць ад усходніх суседзяў. Алена, а вот гэта непризнание легитимности, непризнание президентом, это вот в практичном сенсе, операциональном сенсе, это як? Ну вот есть прецедент, скажем, Сирии. Асада не признают президентом, кіраўніком. Там, здаецца, наколькі я ведаю, разорванные дыпламатычныя адносіны. Европейская заходняя коалиция вела боевые действия на территории Сирии. Ну, то есть это как бы незразумела, чья земля, ну, принамсі не Асада. Есть прецедент Венесуэлы. Мадуро, признание Гуайдо президентом, а не Мадуро. До речі, Лукашенко вчора на этом жаночем форуме, значит, сказал, что вот у нас Тихановская, так сказать, наша Гуайдиха. То есть он как бы вот суадносить вот свой досвед и досвед Венесуэлы. Ален, вот на ваш погляд, гэта будзе як вот з Мадурай, з Лукашенком, в практычным плане? Конечно, ёсць нейкія паралелі, але вось фішка гэтага непрызнання гэта тое, што насамрэч няма такіх прапісаных міжнародных дамоў ці норм, што гэта значыць на практыцы. І таму будзе вельмі шмат імправізацыі, імправізацыя будзе па кожным выпадку, у кожным накірунку. Што гэта хутчэй за ўсё будзе значыць на практыцы? Я не думаю, што будуць разрываць дыпламатычныя адносіны. Усё ж такі Еўразвяз думае, што лепш иметь хоть некие контакты, присутнічаць на тэрыторыі Беларусі, хоць там заангажаваць з прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці, ці нават з бюракратамі, каб спрабаваць нечага дабіцца такім чынам. Таму я думаю, што дыпламатычныя стасункі ўсё ж такі астануцца. Наколькі гэта будуць размовы напрамую з Лукашэнкам, я таксама думаю, што нічога яшчэ тут не выключана. І менавіта таму вось гэтае пытанне зараз у тым, ці ўключаць Лукашенка у спіс асоб, на якіх будуць накладзены санкцыі ці не. Гэта, конечно, не значыць, што заўтра яму там выдадуць запрашэнне «Прыязджайце да нас у Берлін», але ўсё ж такі ёсць надзея, што можна калі-небудзь Лукашэнку будзе патэлефанаваць замест таго, каб тэлефанаваць увесь час Пуціну. А што яшчэ гэта будзе значыць? Ну, конечно... Я вас перапыню, ну Меркель спрабавала.
Спрабавала і не атрымалася, але Меркель такая прагматычная канцлерша, яна будзе спрабаваць яшчэ, нават калі, магчыма, на першы раз не паднялі трубку. Мы проста не хочуць выключаць гэтую опцыю загадзя з асартыменту ўсіх опцый. Вось што яшчэ... Алена, вот зараз, я думаю, вы это ведаете, читаете, в Беларуси многие кажут, ну вот, Еўразвяз в чарговы раз показал свою импотентность, яны ничего не могут, а повинны были бы, ну и далее. Але вот як вы, як бы, скажем, аналізуеце, чуеце гэтую сітуацыю як дылему, не як слабасць, а можа быць, вот, што палітыкі разважаюць европейские таким чином. Ну да, конечно, там и зверства, и катаванні, и жуткие фальсификации, жахливые фальсификации. И надо было бы что-то зрабіць, как-то эту ситуацию изменить, ці просто покарать, але при гэтым мы павінны улічваць, что? Вот процягніце гэты сказ, что яны, як бы, что яны вымушаны, ці яны лічаць, что яны вымушаны балансаваць. Вельмі шмат фактараў і, магчыма, галоўны фактар гэта вось, і я разумею гэта эмацыйна, калі, напрыклад, я вось жыхарка Беларусі, мне кажется, вось тут такі моцны еўразвяз, які можа проста прыйсці і все праблемы вырашыць. Еўразвяз вельмі добра разумее, што вось, на жаль, як бы не хацелася, яны гэтыя праблемы не ведаюць, як вырашыць. І таму і проста практычна не ведаюць, як пакараць так, каб пакараць тых, каго трэба, і каб не пакараць тых, каго не хацелі ўвогуле караць. Ну і хто мы такія ўвогуле, каб караць? Але, канешне, ёсць шмат фактараў, якія вось на такіх шалях ляжаць, калі балансуюць пытанне, як і калі ўводзяць санкцыі. Ну, па-першае, канешне, што Беларусь, сітуацыя такая беспрэцэдэнтная для Беларусі, але такіх сітуацый у свеце вельмі шмат. І, напрыклад, калі мы ўводзім санкцыі па Беларусі, то, канешне, пытанні адразу ўзнікаюць, што мы будзем рабіць з Гонконгам, што мы будзем рабіць з Турцыяй, Егіптам і кім заўгодна. І таму вось еўразвяз сам у такой роспачы, не ведаючы, мы бы хацелі вырашыць усе пытанні аўтарытарызму і дыктатуры ва ў свеце, ну, у нас проста няма рэсурсаў, і мы не ведаем, як гэта зрабіць. Вось таму трэці фактар – гэтае пытанне рэсурсаў. У еўразвяза зараз вельмі шмат сваіх праблем, як унутраных, так і знешнепалітычных, і эканамічных рэсурсаў, і адміністрацыйных рэсурсаў можа проста не хапіць, каб паўнавартасна вырашаць сітуацыю ў Беларусі. І ёсць нават такое пачуццё, што як бы не зрабіць так, каб было яшчэ горш. Вось гэта благімі намереннямі вымышчана дарога в ад, так ўсё ж такі такое адчуванне ёсць і тут. Ну і, канешне, ёсць такія тэхнічныя праблемы, што, напрыклад, рашэнне па санкцыях павінна прымацца аднагалосна. Але не ўсе краіны еўразвязу лічаць, што праблема Беларусі самая актуальная, каб яе вырашаць зараз. Канешне, усе пагаджаюцца, што гэта праблема, што чырвоныя межы ўжо все былі перакрэсленыя, але іншыя кажуць, што, вось, напрыклад, у нас ёсць больш актуальныя праблемы з Турцыяй і ў Міжземнамор'і, і давайце мы спачатку ці хаця б адначасова вырашым іх. Кацярына, а як вам бачацца вось гэтыя дылемы і асабліва з улікам вялікага суседа Беларусі, які шмат на што ўплывае? Тым больш тут варта сказаць, што вот мы гаворым фактычна пра частку рэзалюцыі ці пра адну з рэзалюцый. А другая резолюция, не менш гучная, была принята адносна России. И ці не атрымліваецца так, что як бы вот эти две резолюции, ці две частки одной резолюции, яны як бы яшчэ бліжэй ставить плечом до плеча Лукашенко и Путина. И Путин як бы вымушаны падтрымліваць Лукашенко, а Лукашенко абапірацца на Путина. Кацярына. Ну, вось у рэзалюцыі Еўрапарламента гучыць такі цікавы і важны для Беларусі заклік вызначыць, дадаць Беларусь сярод прыярытэтаў для еўразвязу, таму што сапраўды для знешнепалітычных накірункаў Беларусь і рэгіён усходняга партнёрства ўвогуле не з'яўляецца накірункам, і для еўразвяза цікавей і як бы на больш істотнае пытанне прадстаўляе менавіта сярэдземнаморскі рэгіён, напрыклад, а не усходняя Европа.
І гэта такі добры заклік, і было б вельмі класна, істотна для Беларусі, калі ён будзе падтрыманы іншымі еўрапейскімі інстытуцыямі. Я яшчэ думаю, што калі зараз Еўразвяз разглядае магчымасць афіцыйна прызнаць Лукашэнку нелегітымным прэзідэнтам і ўводзіць нейкія уніфікаваныя санкцыі ад імя ўсяго Еўразвяза і там іншыя больш жорсткія меры, я думаю, што для Еўразвяза важна атрымаць яшчэ падтрымку, дзейнічаць не толькі як адзіны актар у Еўропе і там на сусветнай арэне, які жорстка выказваецца наконт Беларусі, але атрымаць і падтрымку іншых палітычных гульцоў. Я маю на ўвазе і, напрыклад, ЗША, і нейкія міжнародныя арганізацыі кшталту АБСЕ, і, магчыма, ААН, якія больш такім супольным голасам выказваліся ў падтрымку і мелі нейкую адзіную пазіцыю ў дачыненні да Беларусі, або прасоўвалі ідэю перамоваў. Таму што калі Еўразвяз будзе адзіным палітычным утварэннем, якое не прызнае Лукашэнку, а астатні свет застанецца крыху у баку, то гэта таксама ставіць пад пытанне, наколькі гэта нелегітымнасць будзе перашкаджаць самому Лукашэнку. У тым, што датычыцца Расіі, я вось што хочу заўважыць, што хаця можа падавацца, што Пуцін падтрымлівае вельмі празрыста Лукашэнку, і што ён за яго ўпісваецца да канца. На мою думку, гэта не зусім так. І вось, напрыклад, з тымі грашыма, якія даваліся, там былі публічна агучаныя на сустрэчы у Сочы, і падтрымка на ўзроўні рыторыкі. Я думаю, што яна не такая доўгатэрміновая, таму што гэтых грошай в Беларусі не хопіць на тое, каб падтрымліваць сваю эканоміку вельмі на доўгі тэрмін, максімум на пару месяцаў. І я думаю, што ў разуменні Пуціна Лукашенка такі таксічны і нязручны былы саюзнік і палітычная фігура, якая страчвае сваю легітымнасць і палітычную вагу. І я думаю, што Пуцін зараз сабе крыху так набывае час, падаўжае, працягвае сачыць за развіццём падзей у Беларусі і пакідае тую опцыю, што в нейкі момант ад Лукашэнкі можна будзе адмовіцца і, напрыклад, падтрымаць ідэю нейкіх перамоваў або удзельнічаць у тым, каб у Беларусі адбыліся трансфармацыі, будь то канстытуцыйныя нейкія ператварэнні або там медыяцыя па новым урадзе. І ў гэтым сэнсе Пуціну можа быць нават і карысна весці перамовы, там адказваць на тую слухаўку, калі яму тэлефануюць, напрыклад, Макрон або Меркель наконт Беларусі. Алена, ці згодны вы з такой трактоўкай? Справа ў тым, што зараз абвастрэнне адносінаў не толькі у Еўразвяза і Лукашэнкі, але кейс Навальнага ён рэзка абвастрыў адносіны Расіі з Еўразвязам, і так кепскія. Шмат аналітыкаў гавораць увогуле, што эра, якая пачалася чуть ли не з Бранта, фактычна ў адносінах паміж Германией и Россией, вот она зараз кончается. И в контексте новой, узмоцненной, так сказать, холодной войны поміж Россией и Евразвязом, ці не складется такая ситуация, что Путин просто психологично будет вымушены падтрымліваць Лукашенко, что он, власне, и робіць. Вот Катерина кажа, что там какие-то тонкости есть, так сказать. А может быть, вот этот кейс Навального просто эти тонкости сотре, нет, Алена? Гэта можа быць адным са сцэнароў, і другім сцэнаром можа быць тое, што Пуцін можа якраз-такі захацець крыху палепшыць адносіны з Еўразвязам і, напрыклад, быць больш заангажаваным у нейкім устаканіванні сітуацыі ў Беларусі. Вось, Катя, я таксама згодна, што я не думаю, што Пуцін бачыць Лукашэнку як доўгатэрміновага кіраўніка, ён ужо доўгатэрміновы, яшчэ на будучыню яшчэ больш доўгатэрміновага кіраўніка Беларусі, і, магчыма, ён таксама шукае варыянтаў, каб нешта памяняць у краіне, канешне, на яго умовах. Таму адным якраз варыянтаў таго гэтага сітуацыі з Навальным тое, што каб кампенсаваць згаршэнне адносін, Пуцін можа быць больш схільны да правядзення нейкіх больш канструктыўных перамоваў па Беларусі. І у мяне яшчэ да вас пытанне наконт
покрокового мысления, покрокового сценарования этой ситуации заходнімі еўрапейскімі палітыкамі. Вот ёсць нейкі пакет мераў, які прапановвае, скажем, еўрапарламент. Вот яны спадзяюцца як бы на што? Что эти меры примусят Лукашенко, умовно кажучи, там, провести новые выборы, не ведаю, вызволить Бабарыку, вызволить іншых палітвязнняў, их вот на учорашні день было 70. Там, я не ведаю, стрымаць своих головорезов, чтобы яны больше не катавали на Кресціна. Вот як бы, як мыслится, мы зробім так, и другі бок будзе рабіць, ну, так. Вот это вот в таким плане мыслится. Те это так, что у нас есть моральный обовязок, мы повинны вот как-то отреагировать на этот жах, и мы будем рабіць так, незалежно от того, что будет рабіць вот бок белорусской влады. Рабіць, что трэба, и будет, что будет. Як у Вебера. Памятаете, этика отказности и этика, ну, не ведаю, как там у него, покликання, здаецца. Вот як мыслять европейские политики, як яны вот распрацоўваюць свои рашэнні? Паводле якой этики? Абодве этики працуюць вельмі добра і, канешне, часам крыху не зусім прыводзяць да адных і тых жа вынікаў. І ёсць кароткачасовая перспектыва і доўгачасовая перспектыва. У кароткачасовай перспектыве я не думаю, што ў кагосьці ёсць ілюзіі, што з ввядзеннем гэтых санкцый, там адмяркоўваецца зараз 30 чалавек ці колькі, што нешта эфектыўна зменіцца ў Беларусі. Вось гэтыя першыя санкцыі, гэта больш такі маральны абавязак, што нам трэба паказаць не толькі жыхарам Беларусі, але нават сваім жыхарам еўразвяза, што вось мы рэпрэзентуем права чалавека ва ўсім свеце. А потым уже ідзе доўгатэрміновая перспектыва, дзе будуць намагацца прынесці нейкія змены ў Беларусі. І, канешне, ну, еўразвяз ён увогуле кароткачасовыя дзеянні не вельмі добра робіць, хаця б таму, што вельмі доўга ўсё займае прыняцце гэтых дзеянняў якіх-небудзь, а таму будуць працаваць на доўгатэрміновую перспектыву. І вось гэтыя патэнцыяльныя санкцыі, якія выходзяць за межы індывідуальных санкцый, ўжо будуць працаваць на гэтую дальнейшую перспектыву. І там ужо будзе вельмі важна, канешне, калі ідзе размова пра перапісанне канстытуцыі ці перамовы, перабудаванне краіны, вось тут еўразвяз можа сыграць вельмі высокую ролю, і, магчыма, гэтая роля будзе яшчэ больш важная, чым вось гэта кароткачасовае вырашэнне сітуацыі, таму што калі, напрыклад, канстытуцыя краіны перабудоўваецца толькі па планах, якія прапаноўваюцца больш, напрыклад, расійскай стараной, то, канешне, для нават жыхароў Беларусі гэта не самы аптымістычны сцэнарый. Кацярына, я вот перад тым, як гутарыць з вами, браў інтэрв'ю у Дзяніса Мельянцова. И Дионис кажа, что ну, реакцию Лукашенко на вот такие санкции, ну, принамсі, вот на такие санкции, можно абсолютно прадбачыць. Он кажа, я вот могу их прадбачыць. А вот вам я назло зраблю, я яшчэ больш пасажу, я яшчэ больш буду катаваць. Вот такі вот я, вот вы мяне крыўдзіце, а я вас пакрыўджу. Вы выключаете такую магчымасць, такой реакции? Па-першае, тое, што еўразвяз і ўвогуле міжнародныя нейкія структуры і там краіны могуць зрабіць для удачынення да Беларусі гэта абмежаванае кола пытанняў і ну, нельга чакаць, што там пазіцыя еўразвяза або спіс санкцый зменіць драматычную сітуацыю ў Беларусі сам па сабе. Я думаю, што мы ўжо дасягнулі той важнай кропкі ў развіцці беларускага грамадства, калі ёсць настолькі саспелы і яскрава выражаны запыт на перамены ўнутры краіны, што гэты запыт ён ужо бачны і беларусам як грамадству і міжнароднай супольнасці настолькі, што ў нас міжнародная супольнасць ужо стала ўспрымаць сур'ёз, у тым ліку дэмакратычныя структуры беларускія, якія паўсталі той жа каардынацыйны савет і весці з імі перамовы.
перамовы. У гэтым я бачу ўжо дасягненне як бы беларускага пратэста і працы менавіта дэмакратычных сілаў. Але зноў-такі я не чакаю, што там пазіцыю развяза зменіць сітуацыю ў Беларусі, да, за там адзін дзень. І паўстае вялікае пытанне, наколькі мы хочам, каб замежныя нейкія актары ўмешваліся ў справы Беларусі. Там таксама ёсць тонкі баланс, як бы дзе гэтае неўмяшальніцтва або ўмяшальніцтва пачынае ўжо шкодзіць унутраным справам Беларусі. Калі мы кажам пра вось Лукашэнку і ўздзеянне санкцый на яго, я лічу, што ён настолькі у яго як бы мала опцый, акрамя таго, як заставацца ва ўладзе, у плане у яго як бы персанальнай візіі, што альбо я застаюся любым коштам, альбо як бы у меня няма палітычнай, не толькі палітычнай, але пад вялікім пытаннем стаіць будучыня мая і маёй сям'і і дабрабыт, што як бы ён не бачыць, якія ў яго будуць гаранты, калі, напрыклад, сыдзе. І як бы і што з ім будзе далей, што для яго вось гэтыя санкцыі, яны сапраўды, і там для яго бліжэйшага кола, яны сапраўды нязручныя, але ён гатовы як бы з імі жыць і ўспрымаць іх як бы як такі кошт вядзення бізнеса, такі крыху выдаткаў незручных, але для таго, каб усё ж такі застацца ў ўладзе. Але я думаю, што важна для там міжнароднай рэакцыі і у тым ліку з боку развяза толькі санкцыі пытання не вырашаць, трэба ціснуць да там нейкіх больш практычных мер, у тым ліку нейкія перамовы, напрыклад, праз АБСЕ або наданне больш голасу на дэмакратычным структурам савету і па сутнасці рабіць нешта, што ўжо не было зроблена, таму што чым як бы санкцыі сёння адрозніваюцца ад санкцый 10-го года або 6-го. Алена, а вот, до речі, про адрозненні. Ну, може бути, це так криху thinking about unthinkable, тому що таких серйозних економічних санкцій ніхто не пропановує. Так, пропановують обмежування кредитів, так, пропановують обмежування технічної допомоги, але от так, як односно, я не ведаю, КНДР, да хоч би і Росії, спиніть, умовно кажучи, там, я не ведаю, імпорт нафтопродуктів, спинить імпорт калійних угнаєнь. Вот это был бы катастрофичный удар по белорусской экономике, ну и по белорусскому режиму. Ті вот такие опции для Европы, яны ввогуле выключены, паколькі Лукашенко не воюе, не нападае на суседнія краіны, не робіць ядерную зброю, не падтрымлівае тэрарыстаў. І таму ён як бы кепскі, конечно, але вот такія як бы сродкі, яны у прынцыпе не будуць супраць яго ужытыя. Алена, вот это обмежевание, в принципе, як бы вот Лукашенко, он такой куражный мужик, в принципе. А Евразвяз вот не может сказать, ах, ты вот так реагируешь, ну хорошо, Саша, мы тебя устроим. Вот такую жизнь, вот такое жыццё. Вот размаўляць з ім на той мове, на якой ён сам, в принципе, размаўляе і мысліць. Ці это немагчыма? Алена. Я не думаю, што гэта адбудзецца на наступным тыдні ці наступны месяц. І праблема хаця б у тым, што вось я ўжо ўзгадвала, што Лукашенко куражны, але у Еўразвязе павінна быць 28 такіх куражных лідараў, якія захочуць аднагалосна яму адказаць такім жа тонам. Але, на жаль, вось не ўсе такія куражныя, не ўсе бачаць у гэтым кураж. Таму я не думаю, што гэта адбудзецца на наступных некалькі тыдняў дакладна. Я не выключаю, што гэта можа адбыцца, калі ўсё ў Беларусі стане яшчэ горш, калі вось вы казалі, што яшчэ больш пасадзім, яшчэ больш будзем біць, забіваць іх і так далей. Я не выключаю, што гэта можа адбыцца, асабліва калі ЗША прыме падобныя санкцыі, тады можна будзе пра нешта размаўляць. Але зараз я не думаю, што гэта адбудзецца, таму што ва Еўразвязе, ну вось некаторыя называюць гэтую логіку наіўнай, але вось ёсць такі таксама этика такая, што як клятва Гіппакрата, што не наўрадзі. І вось вельмі баяцца, што зробяць больш шкоды людзям, якія жывуць у Беларусі гэтымі санкцыямі, што вось людзі будуць іх ненавідзець за гэта, і што гэта будзе яшчэ горш, чым тое, што маецца пры Лукашэнкі. Я не згодна з такой логікай, але вось гэта тое, што зараз як дыскусіі праходзяць у Еўразвязе. Ясно, добра, дзякуй вялікі, Алена, дзякуй вялікі, Кацярына. Паважаныя гледачы, сачыце за развіццём падзеяў на YouTube-канале Радыё
Свабода і на нашым тэлеграм-канале. Усяго найлепшага. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дякую.